Здароўкі народ, вітаю вас у новым відэа на Белгеймінг. Уявіце сабе 2015 год. Адзін з самых уплывовых геймдызайнераў планеты, Хідея Кадзіма, са скандалам пакідае кампанію Konami, якой аддаў амаль 30 гадоў жыцця. Яго імя сціраюць з вокладак, яго студыю распускаюць, а праект Мары Silent Hills выкідваюць на звалку гісторыі. У гэты момант індустрыя замерла. Што будзе рабіць чалавек, які прызвычаюся працаваць бясконцымі бюджэтамі і велізарнымі франшызамі, застаўшыся ў адзіноце? Адказ прыйшоў хутка і быў максімальна дзіўным. Кадзіма засноўвае незалежную студыю, бярэ крэдыт і знаходзіць падтрымку ў Sony. Ну а пасля выпускае першы трэйлер Death Stranding. Голы Норман Рыдус на чорным пяску, мёртвыя кіты, немаўля ў колбе і песня ад Low Roar. І інтэрнэт літаральна выбухнуў. Мы 3 гады разважалі, што гэта будзе. Хорар, сімулятар выжывання ці псіхадэлічны баявік. Але калі гульня нарэшце выйшла ў 2019 годзе, яна здзейсніла нешта большае, чым проста рэліз. Яна правяла тлустую рысу прама пасярод сусветнай геймерскай супольнасці. З аднаго боку апынуліся тыя, хто назваў гэта сімулятарам кур'ера і найдушнейшай хадзьбой за $60. З іншага, тыя, хто убачыў у гульні глыбокае філасофскае выказванне аб сувязі паміж людзьмі. Кадзіма здзейсніў дзёрзкі трук. Ён узяў велізарны бюджэт, які звычайна марнуюць на бяспечныя баявікі, і уклаў яго ў найчысцейшы арт-хаус. Ён стварыў гульню, у якой галоўная кнопка гэта не агонь, а захаваць раўнавагу. Гэта праект, які дэманстратыўна адмаўляецца забаўляць сябе ў звыклым сэнсе слова. Ён прымушае цябе пакутваць ад цяжару грузу, спатыкацца аб камяні і мокнуць пад дажджом, каб у канчатковым выніку ты адчуў тое, што мы амаль развучыліся адчуваць у эпоху соцсетак. Сапраўдную фізічную каштоўнасць чалавечай сувязі. Другая частка выйшла на PlayStation у мінулым годзе, і ўжо ў канцы гэтага месяца павінна дабрацца і да ПК. І гэта лепшы момант, калі за плячыма ўжо некалькі гадоў абмеркаванняў, каб задаць галоўнае пытанне, чым на самой справе з'яўляецца Death Stranding. Гэта прарочнае бачанне свету, падзеленага межамі, ці проста зацягнуўшыся капрыз творцы, якому ніхто не адважыўся сказаць «не». І так давайте разбірацца, чаму гэтая гульня самая важная і, магчыма, самая дзіўная ода чалавецтву ў гісторыі медыа. Каб зразумець Death Stranding, трэба забыцца пра ўсё, што вы ведаеце пра тыповы сцэнары канца свету. Тут няма зомбі-віруса, ядзернай зімы ці паўстання машын. Адбылося нешта куды больш дзіўнае і палохаючае. Свет жывых і свет мёртвых літаральна схлопнуліся. Мяжа паміж імі сцерлася, і тое, што раней было за парогам быцця, выплюхнулася на паверхню. Гэта і ёсць выхад смерці. Уявіце сабе ландшафт, які выглядае так, быццам бы яго стварылі богі-мінімалісты. Кадзіма не выпадкова абраў у якасці рэферэнсу Ісландыю. Гэта свет базальтавых скал, чорнага пяску, імхоў і бязмежных раўнін, дзе няма ніводнага дрэва вышэй за кустарнік. У гэтым атачэнні пустата гэта не адсутнасць кантэнту, а самастойны мастацкі вобраз. Яна падкрэслівае вашу нікчэмнасць перад тварам стыхіі. Але гэтая пустата зманлівая і смяротна небяспечная. Галоўны вораг тут сама прырода, якая змяніла свае правілы. Па-першае, тэмпаральны дождж. Гэта, мабыць, самая жудасная канцэпцыя гульні. Любая кропля гэтага дажджу паскарае час для ўсяго, на што падае. Ён за лічаныя хвіліны ператварае новую экіпіроўку ў іржавы хлам, а маладога чалавека ў старога. І відавочна, што гэта метафара няўмольнасці часу, збудаваная ў абсалют. Затым ідуць БТ. Не тое, аб чым вы падумалі, а Bridge Things. Альбо пачвары. Гэта не зусім монстры ў звыклым разуменні. Гэта душы памерлых, якія захраснулі ў нашым свеце. Яны нябачныя, яны звязаныя з зямлёй пупавінамі і адчайна шукаюць жывую плоць. Кантакт з імі прыводзіць да выплюхвання пустаты. Выбуху такой моцы, што на месцы цэлага горада застаецца толькі кратер. Менавіта таму ў свеце Death Stranding смерць гэта не канец, а пачатак катастрофы. Калі ты памёр і тваё цела не спалілі своечасова, ты становішся ядзернай бомбай запавольнага дзеяння. І сэрца ўсяго гэтага хаосу хіралій. Загадкавая субстанцыя, падобная на чорную смалу ці залацістыя крышталі. Яна дазваляе будаваць неверагодныя тэхналогіі, перадаваць тэрабайты дадзеных, але яна ж атручвае розум і скажае прастору. Кадзіма – адзін з нямногіх геймдызайнераў, хто разумее цану цішыні. У Death Stranding гук працуе як асобны механік. Вы чуеце кожны крок. Храбусенне жвіру, шоргат па камянях,
плюханне балота, гэтыя гукі ствараюць тактыльнасць, якой так не хапае ў іншых гульнях з адкрытым светам. Але часамі гульня вырашае загаварыць музыкай, і яна робіць гэта так, што перахоплівае дыханне. Гурт Low Roar — гэта асобная гісторыя. Кадзіма выпадкова знайшоў іх CD ў маленькай краме ў Рэйк'явіку, калі ехаў па натхненне для стварэння свету. Іх галасы стомленыя, самотныя і абвостраныя. Яны ідэальна ўпісваюцца ў сеттынг гульні. Калі вы пасля гадзіннага пераходу праз горы з вычарпанай батарэяй і апошняй парай абутак нарэшце спускаецеся да агнёў горада і пачынае гучаць Don't Be So Serious, гэта не проста ўзнагарода, гэта літаральна абсалютнае кіно. Момант чыстага мастацтва, калі механіка, эмоцыя і гук зліваюцца ў адно. Кадзіма выкарыстоўвае музыку не як фон, а як каталізатар эмоцый. У гэтай хвіліны адзінота перастае быць праклёнам і становіцца медытацыяй. Ну і асобнага згадвання варты сам рухавік Decima, створаны студыяй Guerrilla Games. Аўтары Horizon Zero Dawn. Кадзіма атрымаў спадчынную тэхналогію ад калег, з якімі завязалася сапраўднае творчае сяброўства. Менавіта дзякуючы Decima, прырода ў Death Stranding выглядае такой жывой, а тэмпаральны дождж такім разбуральным. Але галоўнае — гэта анімацыя. Каб стварыць адчуванне рэальнай вагі грузу, аніматары выкарыстоўвалі захоп рухаў рэальных людзей з грузам на спіне. Кожны няўпэўнены крок, кожны нахіл корпуса, кожнае напружанне цягліц, калі Сэм утрымлівае раўнавагу, усё гэта знята з рэальных кур'ераў. Вы літаральна выдаткоўваеце не проста энергію батарэі, а выдаткоўваеце фізічныя рэсурсы Сэма, і гэта адчуваецца на глыбінным узроўні. Свет Death Stranding — гэта часцец, застылы ў чаканні фіналу. Ён прыгожы, стэрыльны і бясконца сумны. Гэта свет, які перастаў дыхаць, і ваша задача прымусіць яго сэрца біцца зноў, нацягваючы тонкія ніткі сувязяў паміж ізаляванымі бункерамі, дзе людзі хаваюцца пад зямлёй, баючыся зірнуць на неба. Але самы вялікі камень спатыкнення, які спарадзіў тысячы мемаў і спрэчак, гэта геймплей Death Stranding. Іронія ў тым, што крытыкі, якія называлі гульню сімулятарам хадзьбы, тэхнічна мелі рацыю, але яны прапусцілі самае галоўнае. Кадзіма ператварыў хадзьбу з сумнай руціны, якую ў іншых гульнях мы імкнемся прапусціць праз хуткае перасоўванне, у глыбокую, напружаную і неверагодна тактычную механіку. У большасці гульняў адкрыты свет — гэта проста дэкарацыя, якую вы перасякаеце, каб дабрацца да сапраўднага кантэнту, перастрэлкі альбо дыялогу. У Death Stranding сам ландшафт і ёсць ваш галоўны супернік. Гравітацыя тут самы небяспечны босс. Калі вы узвальваеце на спіну Сэма гару скрынак, гульня перастае быць экшанам і ператвараецца ў выдасканалены лагістычны пазл. Вы адчуваеце кожны кілаграм. Вы фізічна заціскаеце куркі на геймпадзе, каб Сэм мёртвай хваткай учапіўся ў шлекі заплечніка, утрымліваючы раўнавагу. Любая няроўнасць, любы слізкі камень ці парыў ветра могуць прывесці да таго, што вы кулём пакоцісеся па схіле, рассыпаючы каштоўны груз. І ў гэты момант вы адчуваеце не проста раздражненне, а амаль фізічны боль за пройдзены шлях. Але магія гульні крыецца ў прагрэсіі. Вы пачынаеце як жаласны кур'ер з адной толькі лесвіцай за спіной, для якога пераход праз неглыбокую рэшку — гэта асобны квест. Але праз дзесяткі гадзін вы ператвараецеся ў інжынера, пракладваеце шашу праз горы, будуеце сетку зіплайнаў, па якіх пралятаеце над прорвамі за секунды, і кіруеце экзашкелеты, якія дазваляюць бегаць з хуткасцю аўтамабіля. І гэтае пачуццё заваявання дзікай прыроды праз працу і планаванне дае задавальненне, якое не можа падарыць ніводны шутер. Аднак сэрца геймплея — гэта не вашы асобныя поспехі, а унікальная сістэма Social Stance System. Кадзіма стварыў самы добры і стваральны мультыплеер у гісторыі. Вы ніколі не ўбачыце іншых гульцоў у рэальным часе, але вы ўвесь час адчуваеце іх прысутнасць. Напрыклад, вы ідзеце па калена ў брудзе, ваша батарэя на зыходзе, вы ў роспачы і раптам натыкаецеся на генератар, які хтосьці клапатліва паставіў тут за дзень да вас. Альбо вы знаходзіце мост праз непраходную раку, пабудаваны гульцом з якім-небудзь дзіўным нікам. І ваша першая рэакцыя — гэта не проста радасць, а шырая падзяка. Вы ставіце яму сотні лайкаў, разумеючы, што гэты чалавек уратаваў ваш паход. У гэтай гульні лайкі — гэта не пустая валюта ганарыстасці.
Гэта адзіны спосаб сказаць дзякую свеце, дзе ўсе ізаляваныя. Вы пачынаеце будаваць дарогі не таму, што гульня вас прымушае, а таму, што вы ведаеце, па вашым шляху пройдуць тысячы іншых сэмаў, і ім будзе крышашку лягчэй. Гэта геймплейны альтруізм у чыстым выглядзе. Для тых, хто прыйдзе пасля, да таго, як гэта стала мейнстрымам, літаральна. А калі ты, дарагі глядач, знаходзіш гэтае відэа такім жа карысным, як мост для Сэма, альбо цікавым, як сюжэты Кадзімы, то не саромейся гэтак жа выказаць свой дзякуй праз лайк пад гэтым відэа. Усім вялікі дзякуй за вашу падтрымку, каментары і рэпосты. Асобна дзякуй тым, хто глядзіць спасылкі ў апісанні і падтрымлівае канал кубачкам кавы. Люблю вас. У гэтай гульні Кадзіма прымушае нас супрацоўнічаць без адзінага слова, ператвараючы эгоістычнае праходжанне ў калектыўнае будаўніцтва цывілізацыі з руін. І калі вы бачыце, як пратаптаная вамі сцяжынка на мапе ператвараецца ў наезджаную дарогу з-за таго, што па вашых слядах прайшлі сотні іншых людзей, вы разумееце, што вы не самотныя, і гэта, мабыць, наймацнейшы эмацыйны досвед, які можа даць механіка відэагульні. І калі геймплей Death Stranding — гэта цела гульні, то яе сюжэт і персанажы — гэта яе мяцежная, перагружаная метафорамі і бясконца шчырая душа. Мы ўжо ведаем, што Хідея Кадзіма заўсёды цягнуўся да Галівуда, але тут ён нарэшце атрымаў у сваё распараджэнне сапраўды зорны дэсант. Норман Рыдус, Мадс Мікельсен, Леа Сейду і Гільермо Дель Торо. І гэта не проста маркетынгавы ход, гэта спроба перанесці акцёрскую гульню такога ўзроўню ў лічбавую прастору, дзе кожная маршчынка на твары Мадса працуе на драматургію лепш, чым тысячы радкоў тэксту. У цэнтры гэтай гісторыі Сэм Портер Брыджэс, якога Норман Рыдус надзяліў неверагодным спалучэннем стомленасці і стаіцызму. Сэм — ідэальны протагоніст для гэтага свету. У яго афенафобія, паталагічная боязь да крананняў. У свеце, дзе ўсе адчайна спрабуюць звязацца, галоўны герой фізічна не пераносіць блізкасці. Гэта робіць ягоны шлях не проста лагістычнай задачай, а глыбока асабістай тэрапіяй. Ён пачынае як пануры адзіночка, якому пляваць на выратаванне Амерыкі, але праз клопат аб ББ, Бридж Бэбі, маленькім Лу у Колбе, ён паступова вучыцца адчуваць адказнасць за кагось яшчэ. ББ тут не проста інструмент для выяўлення пачвараў, гэта эмацыйны компас гульца, але сапраўдным сэрцам сюжэту становіцца Кліф Унгер у выкананні Мадса Мікельсена. Кожнае яго з'яўленне ў сюррэалістычных сцэнах на палях бітваў Першай і Другой сусветнай войн — гэта эстэтычны шок. Кліф — гэта адзін з самых трагічных і шматслаёвых персанажаў у гісторыі відэагульняў. Яго лінія аб бацькоўстве, абавязку і страце надае гульні такую глыбіню, якая апраўдвае ўсе гадзіны манатоннай хадзьбы. Калі ў фінале ўсе кавалачкі пазла складваюцца разам, адбываецца сапраўдны потужны твіст. Вядома, нельга ігнараваць і тыповыя кадзімаўскія дзівацтвы. Давайце будзем сумленнымі. Кадзіме ўсё яшчэ катастрафічна бракуе рэдактараў. Яго запал да экспазіцыі часам пераходзіць межы разумнага, калі персанажы па 20 хвілін тлумачаць адзін аднаму тое, што гулец ужо зразумеў. Ну і неймінг. Дай Хардман, таму што яго цяжка забіць. Фрэджайл, таму што яна далікатная, але не ламаецца. Хартман, у якога сэрца спыняецца кожныя 21 хвіліну. Гэта настолькі ў лоб, што часам выклікае усмешку, але ў гэтым і заключаецца магія, калі нам падаюць самы абсурдны канцэпт з такой сур'ёзнай мінай і такім візуальным глянцам, што ты волей-неволей пачынаеш у гэта верыць. Антаганіст Хікс, бліскуча сыграны Троем Бейкерам, увасабляе сабой хаос і нігілізм. Ён ламае чацвёртую сцяну, здзекуецца з гульца і літаральна увасабляе фразу «свет у агні». Але нават ён тут толькі частка велізарнай мазаікі аб тым, як страх смерці прымушае людзей здзяйсняць жудасныя рэчы. У Death Stranding няма адназначных зладзеяў. Ёсць толькі зламаныя людзі, кожны з якіх па-свойму спрабуе зладзіцца з канцом света. І менавіта гэта робіць фінал гульні такім магутным. Ён не пра перамогу над монстрам, а пра прымірэнне з непазбежным. Хікс ламае чацвёртую сцяну не проста для эпатажу. Праз гэты прыём Кадзіма падкрэслівае, што мы, гульцы, такія ж закладнікі сістэмы, як і персанажы. Мы выконваем загады, бясконца перамяшаем грузы і павялічваем лічбы. Нібыта ў гэтым і ёсць сэнс існавання. Хікс — гэта голас нашага ўнутранага цыніка, які пытаецца:
І дзеля чаго ўсё гэта? А цяпер я коротко раскажу пра сам сюжэт. Хто боіцца спойлераў, можаце прапусціць гэты сегмент. А калі вы ўжо прайшлі гульню, але пытанняў стала толькі больш, то вось вам адказы, ці нагода прайсці гульню яшчэ раз. Паверце, калі ведаеш, аб чым гульня, яна не становіцца менш цікавай, хутчэй наадварот. Каб разабрацца ў сюжэце Death Stranding, трэба забыцца на лінейную логіку. Кадзіма будуе апавяданне як структуру, часткі якой раскіданыя па ўсёй гульні, і толькі ў фінале яны складваюцца ў завершаную карціну. Пачнем з простага. Гісторыя пачынаецца з таго, што Сэм Портер Брыджэс, былы кур'ер-адзіночка, які пакутуе на афенафобію. Яна ж страх да крананняў, сілком уцягнуты ў авантуру. Яго прыёмная маці, прэзідэнт Брыджэт Стрэнд, памірае ад раку і пакідае запавет. Сэм павінен адправіцца на захад кантынента, каб выратаваць яе дачку Амелію. Амелію трымаюць у палоне таямнічыя тэрарысты з групы Хамалогія. Ну і адначасова трэба падключыць усе ўцалелыя гарады да хіральнай сеткі, своеасаблівага інтэрнэту, які працуе праз вымірэнне мёртвых. На першы погляд, гэта тыповы квест выратаваць прынцэсу, але Кадзіма падкладвае міну запаволенага дзеяння ўжо ў першых гадзінах. Амелія з'яўляецца Сэму ў снах, размаўляе з ім на беразе. Яна занадта спакойная, занадта ўсеведучая, і штось у гэтых размовах яўна не так. Сэм рухаецца на захад. Па шляху ён сустракае розных людзей: Дэдмана, Хартмана, маму і Фрэджайл. Кожны з іх гэта асобная гісторыя пра сувязь і страту. Дэдман шукае сваіх біялагічных бацькоў. Хартман кожныя 21 хвіліну памірае, каб на 3 хвіліны трапіць на бераг і пабачыць сваю загінулую сям'ю. Мама аказваецца ўжо даўно мёртвай, але яе цела трымаецца дзякуючы сувязі з бабай-немаўлём. І ўвесь гэты час нас пераследуюць флэшбэкі. Мы бачым Кліфа Унгера ў выкананні Мадса Мікельсена. Ён ідзе праз палі бітваў. Першай сусветнай, другой сусветнай і В'етнаму. Ён спрабуе выратаваць сваё дзіця з сакрэтнай лабараторыі. Ён гіне, але зноў і зноў вяртаецца. Гульня заўсёды падманвае нас, прымушаючы верыць, што гэтыя ўспаміны належаць нашаму ББ, маленькаму Лу. Але гэта ўсё падман. Дзесьці на сярэдзіне гульні пачынае вымалёўвацца страшная праўда пра Амелію. Высвятляецца, што Амелія і прэзідэнт Брыджэт гэта не розныя людзі. Гэта дзве часткі адной істоты. Брыджэт гэта цела, якое жыве ў рэальным свеце. Амелія гэта душа, якая засталася на беразе. Яна не старэе, таму што на беразе час цячэ інакш. І вось тут самы жахлівы паварот. Брыджэт стварыла UCA і хіральную сетку не проста для аб'яднання Амерыкі. Гэта быў траянскі конь. Кожны раз, калі Сэм падключае новы горад да сеткі, ён падключае яго да берага Амеліі. І ўсё, каб яна магла адным імпульсам знішчыць усё чалавецтва. Бо Амелія гэта фактар вымірання. 6-ы па ліку веснік апакаліпсісу. Яе біялагічная мэта гэта завяршыць гісторыю чалавецтва апошнім выхадам. Памятайце Кліфа, яго ўспаміны, якія мы бачылі вачамі Лу. Гэта былі не ўспаміны Лу, гэта ўспаміны самога Сэма. Сэм гэта і ёсць той самы першы Брыдж-бэбі, які выжыў. І вось што адбылося насамрэч. Кліф Унгер гэта афіцэр, які удзельнічаў у сакрэтных эксперыментах па вывучэнні берага. Калі ён зразумеў, што ягоная жонка і навароджаны сын сталі паддаследнымі, ён паспрабаваў іх выратаваць. Але падчас спробы ўцёкаў Кліфа і дзіця застрэлілі салдаты па загадзе прэзідэнта Брыджэт, якая хацела схаваць праўду пра эксперыменты. Кліф загінуў. Яго душа захрасла на беразе, не прыняўшы страты, а дзіця, Сэм, таксама загінула. Але Амелія, знайшоўшы яго на беразе, зрабіла нешта, што парушыла сусветны баланс. Яна вярнула яго да жыцця, зрабіла вертунцом, тым, хто не можа канчаткова памерці. Менавіта гэты акт міласэрнасці стаў прычынай Death Stranding. Амелія стварыла расколіну паміж светамі, праз якую мёртвыя пачалі прасочвацца да жывых. У фінале Сэм сустракае Амелію, і тут аказваецца, што яе не трэба ратаваць. Яна заўсёды была вольная, яна чакала менавіта гэтага моманту, каб Сэм прыйшоў і дапамог ёй зрабіць выбар. Фінальная бітва гэта не бойка, гэта спроба Сэма дацягнуцца да яе. Ён бегае па беразе, а Амелія ператвараецца ў нешта велізарнае і нечалавечае. Але ў рэшце рэшт
усё вырашаюць не кулі і не кулакі, а простыя словы. Сэм кажа: "Сувязі гэта не толькі боль, гэта тое, дзеля чаго варта жыць". І Амелія здаецца, яна вырашае адарваць свой бераг ад свету жывых. Добраахвотна выракае сябе на вечную адзіноту ў пустаце, каб даць чалавецтву яшчэ адзін шанец. Невядома, наколькі доўгі, магчыма, на мільён гадоў, а можа, на пару стагоддзяў. Але, на мой погляд, самы моцны момант — гэта лёс Лу. Пасля вяртання ББ прызнаюць бракаваным і адпраўляюць на утылізацыю. Сэм, які ўсю гульню баяўся дакрананняў, ідзе насуперак загаду. Ён дастае Лу з колбы. Той не дыхае, і тады Сэм упершыню за ўсю гульню робіць тое, чаго баяўся больш за ўсё. Ён абдымае яго, і адбываецца цуд. Лу ажывае. Цяпер гэта звычайнае дзіця, без колбы і без пупавіны. Проста чалавек, якому патрэбныя абдымкі. Сэм разрывае ўсе сувязі з UCA. Ён сыходзіць у свет, які яшчэ не загінуў, з Лу на руках. І з гэтага моманту ён больш не адзінокі кур'ер, ён тата. І вось тут самае галоўнае. Кадзіма паказвае нам, што ў гэтай гісторыі няма класічных зладзеяў. Брыджат не была злой, яна была зламанай страхам смерці. Кліф не быў монстрам, ён быў бацькам, які страціў дзіця, а Амелія не была катастрофай. Яна была самотнай душой, якая нарэшце сустрэла таго, хто гатовы быў абняць яе, а не знішчыць. Фінал Death Stranding — гэта не перамога над ворагам, гэта хутчэй прымірэнне. Гэта гісторыя пра тое, што нават калі свет развальваецца на кавалкі, адзінае, што мае значэнне, ці ёсць побач рука, якую можна трымаць. І за гэтай усёй шматслаёвай гісторыяй стаіць не менш маштабны пласт філасофіі. Немагчыма казаць аб філасофіі гэтай гульні, не ўспамінаючы пандэмію. Вышаўшы напрыканцы 2019 года, гульня літаральна праз некалькі месяцаў стала нашай рэальнасцю. Мы ўсе ў нейкім сэнсе апынуліся Сэмамі Брыджэс, зачыненымі ў сваіх бункерах, якія залежаць ад кур'ераў і бачаць свет толькі праз экраны манітораў. Усе мы так ці інакш скарацілі ў той момант кантакты са знешнім светам. У гэтай гульні Кадзіма даследуе парадокс сучаснай сувязі. Мы падключаны адзін да аднаго 24/7 праз соцсеткі, але ніколі яшчэ чалавецтва не адчувала сябе настолькі самотным. Хіральная сетка ў гульні — гэта літаральна метафора інтэрнэту. Яна дае веды і сувязь, але яна ж прыносіць з сабой хіральнае забруджванне, дэпрэсію, вар'яцтва і ў канчатковым рахунку выхад смерці. Гульня задае нязручнае пытанне, ці сапраўды аб'яднанне людзей — гэта дабро, ці мы проста аб'ядноўваем свае страхі. Цэнтральная ідэя гульні абапіраецца на эсэ японскага пісьменніка Коба Абе «Кангуру», то бок наморднік. У ім ён кажа, што першымі інструментамі чалавецтва былі палка і вяроўка. Палка патрэбная, каб адагнаць зло, абараняцца і ствараць дыстанцыю. Вяроўка патрэбная, каб утрымліваць тое, што нам дорага, і злучыць рэчы паміж сабой. Кадзіма сцвярджае, што 99% відэагульняў — гэта палкі. Мы страляем, б'ем, рэжам і адштурхоўваем. Death Stranding — гэта спроба стварыць гульню вяроўку. Тут вашая мэта не знішчыць ворага, а наладзіць сувязь. Нават бітва з босам тут другасная ў параўнанні з момантам, калі вы даносіце жыццёва важны медыкамент у ізаляваны бункер. І вось гэтае эсэ ў якасці падмурку — гэта не проста дзеля прыгожай цытаты. Кадзіма прапаруе ўсю гісторыю відэагульняў. З самага зараджэння індустрыі, успомніць той жа Pong альбо Space Invaders, гульня была палкай, інструментам дыстанцыявання. Мы знішаем пікселі, каб яны не закранулі нас, альбо супрацьстаім іншым гульцам. У Death Stranding палка, то бок зброя — гэта прыкмета няўдачы. Калі ты націснуў на курок і забіў чалавека, ты не перамог, ты стварыў праблему. Цела ператворыцца ў некроз, адбудзецца выплюхванне пустаты, і кавалак мапы знікне. Гульня літаральна карае цябе за выкарыстоўванне гвалту як спробы вырашэння праблемы. Яна прымушае цябе выкарыстоўваць вяроўку, будаваць сувязі на
наводзіць масты, утрымліваць раўнавагу. Гэта радыкальны гуманізм. Кадзіма кажа, што выжыванне віду залежыць не ад таго, колькі ворагаў мы забілі, а ад таго, колькім людзям мы дапамаглі данесці іх груз. Яшчэ адзін найцікавейшы філасофскі пласт убудаваны ў суперніках людзях, якіх усе клічуць мулы. Гэта былыя кур'еры, якія звар'яцелі ад сіндрому дастаўкі. Яны не хочуць вашых грошай ці вашага жыцця. Яны хочуць ваш груз. Гэта тонкая, але відавочная сатыра на сучаснае грамадства спажывання і апантаннасць лагістыкай. Сёння мы жывем у свеце, дзе радасць ад валодання рэчу падмяняецца радасцю ад самога факту дастаўкі. Вось гэтыя мулы — гэта дафамінавыя наркаманы, для якіх працэс перамяшчэння скрынкі з кропкі А ў кропку Б стаў сэнсам жыцця, пазбаўленым самой мэты. У гэтым Кадзіма бачыць пастку, калі сувязь, то бок дастаўка, становіцца важней зместу таго, што ў скрынцы. Грамадства ператвараецца ў бессэнсоўны натоўп, які бегае за заданнямі. Ну і яшчэ гульня актыўна выкарыстоўвае егіпецкую міфалогію, падзяляючы чалавека на цела і К душу. У свеце гульні гэта часткі рассінхранізаваныя. Бераг — гэта індывідуальная прастора, спароджаная свядомасцю чалавека ў момант смерці. Тут крыецца экзістэнцыйнае пытанне: што робіць нас людзьмі? Наша тленнае цела, якое старэе пад тэмпаральным дажджом, ці наша сувязь з іншымі праз бераг? Персанаж Хартмана — самы яркі прыклад гэтага канфлікту. Ён памірае кожныя 21 хвіліну, каб на 3 хвіліны зазірнуць у свет мёртвых у пошуках сваёй сям'і. Ягонае жыццё — гэта толькі перакур паміж пошукамі на беразе. Кадзіма паказвае, што жыццё без кахання і прыхільнасці — гэта толькі біялагічнае функцыянаванне, у той час як сапраўднае быццё заўжды знаходзіцца дзесьці паміж намі і тымі, каго мы страцілі. Філасофія Амеліі «Фактары вымірання» падводзіць нас да жахлівай высновы. З яе пункту гледжання выхад смерці — гэта не катастрофа, а механізм ачысткі. Жыццё на зямлі заўсёды імкнецца да ўскладнення сувязяў, але ў нейкі момант гэтыя сувязі становяцца занадта заблытанымі і цяжкімі. Шостае выміранне — гэта кнопка рэсет. Амелія верыць, што чалавецтва пакутуе, таму што змагаецца за захаванне таго, што павінна адысці. І тут гульня ўступае ў дыялог з гульцом. Ці варта працягваць цягнуць гэтыя ніткі і будаваць гэтыя масты, калі ўсё роўна ўсё скончыцца пустатой? Адказ Сэма і гульца глыбока ірацыянальны. Так, варта. Не таму, што гэта мае сэнс у маштабах сусвету, а таму, што гэта мае сэнс зараз, пакуль я трымаю цябе за руку. І яшчэ адна цікавая дэталь — гэта слёзы Сэма пры выглядзе Хіралія. Гэта не проста алергічная рэакцыя. У свеце гульні хіральнае забруджванне выклікае найглыбокую дэпрэсію і суіцыдальныя думкі. Гэта візуалізуе ментальны стан сучаснага чалавека. Мы жывем у свеце хіральны шум, інфармацыйнага перагрузу, які часта выклікае штосьці падобнае без бачнай прычыны. Але менавіта гэты агульны боль становіцца падмуркам для аб'яднання. Мы даведваемся адзін аднаго па гэтых эмоцыях. Гульня вучыць, што ўразлівасць — гэта не слабасць, а кропка дотыку. Толькі прызнаўшы сваю далікатнасць, як гэта робіць персанаж Фрэджайл, мы можам па-сапраўднаму даверыцца іншаму. Калі пыл ад спрэчак вакол гульні улягаўся, стала ясна: Хідэя Кадзіма стварыў праект, які немагчыма выміраць стандартнымі меркамі геймплейнага фана. Калі вы шукаеце ў гульнях эскапізм і лёгкі дафамін ад перамог, Death Stranding здасца вам проста здзекам. Але калі вы шукаеце досвед, які зменіць вашу оптыку ўспрымання рэальнасці, то гэтая гульня лепшая, што здаралася з індустрыяй за апошні час. Дзіўна, але Death Stranding практычна не спарадзіла пераймальнікаў. У індустрыі, дзе кожны поспех капіюецца да дзюр, праца Kojima Productions засталася маналітам. Чаму? Мабыць, таму што ніхто, акрамя Кадзімы, не валодае такім крэдытам даверу, каб прымусіць гульцоў 10 гадзін запар проста ісці супраць ветра. Яна даказала, што AAA-сегмент можа быць аўтарскім, дзіўным і незручным.
Яна пашырыла межы таго, што мы называем адкрытым светам, ад дэкарацый для забойстваў да галоўнага героя, за якім трэба лічыцца. Сёння, калі мы глядзім на Death Stranding з адлегласці 7 гадоў, яна ўспрымаецца не як фантастыка, а хутчэй як дакументалістыка. Пандэмія 20-х навучыла нас таму, што ізаляцыя гэта не часовая нязручнасць, а новая рэальнасць. Мы сталі заказваць еду праз дадаткі, працаваць праз экраны і баяцца дакрананняў. Свет ператварыўся ў велізарны бункер, і менавіта тут Death Stranding аказалася прарочнай. Калі кур'еры сталі галоўнымі героямі нашага часу, калі дастаўка ператварылася ў рытуал, які звязвае людзей, стала зразумела. Кадзіма будаваў не гульню, а мадэль будучыні. Ён паказаў свет, дзе лічбавыя сувязі адначасова ратуюць і забіваюць. Па сутнасці, гэта працяг ягонага артхауснага маналогу, які бярэ свае карані яшчэ з першых Metal Gear. З аднаго боку, мы можам абменьвацца тэрабайтамі дадзеных і будаваць масты, не выходзячы з дома, а з іншага, гэта ж хіральнае забруджванне выклікае дэпрэсію, трывогу і пачуццё бессэнсоўнасці. Гэта дыягназ нашага часу, пастаўлены нейкім геніем з Токія і ягонай камандай. Калі вы прапусцілі яе ў 2019-м, зараз лепшы час, каб увайсці ў гэты свет. Сёння, калі мы ўжо ведаем, да чаго вядуць галінкі сюжэту, праходжанне ператвараецца ў меланхалічнае назіранне. Гэта гульня, якая вучыць цярпенню. Яна вучыць заўважаць прыгажосць у камені, моху і цішыні. Яна вучыць таму, што лайк гэта не лічба, а не бачны поціск рукі. Death Stranding гэта не сімулятар кур'ера. Гэта сімулятар чалавечнасці ва умовах яе дэфіцыту. Гэта напамін пра тое, што нават калі свет абрынецца, а неба зацягне тэмпаральнымі хмарамі, мы ўсё роўна будзем будаваць дарогі насустрач адзін аднаму. Бо такая наша прырода — звязваць, а не падзяляць. Ну, прынамсі, хацелася б у гэта верыць. Кадзіма часта кажа: «Заўтрашні дзень у тваіх руках». І пасля 60 гадзін, праведзеных з Сэмам у дарозе ад акіяна да акіяна, ты пачынаеш разумець гэта літаральна. Заўтрашні дзень гэта не тое, што наступіць само сабой. Гэта тое, што ты данесеш на сваіх плячах, спатыкаючыся і падаючы, але працягваючы ісці. Ну а на гэтым агляд падыходзіць да канца. Мы разабралі гульню па шрубках, зазірнулі ў яе філасофскую бездань і, спадзяюся, зразумелі, чаму геніяльнасць Кадзімы гэта не мем, а гатоўнасць ісці на рызыку там, дзе ўсе астатнія выбіраюць бяспечны маршрут. Усім велізарны дзякуй за прагляд і вашу падтрымку. Да сустрэчы зусім хутка.